Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, з намі на сувязі адзін з сузаснавальнікаў і кіраўнік дабрачыннага фонду BuySol, праваабаронца Андрэй Стрыжак. Добрый дзень, Андрэй. Вітаю, Зміцер, вітаю гледачы і слухачы. Андрей, давай пачнем. Шмат пытанняў ёсць, якія хацелася б абмеркаваць, пачуць твоё меркаванне, але пачнем менавіта з BuySol. І сёння як ты апішаш сітуацыю, у якой апынуліся фонды салідарнасці і BuySol, і можа быць іншыя, якія працуюць у тым же самым накірунку, і BuyHelp, там і іншыя, якія дапамагаюць людзям, умоўна там салідарнасць беларусаў зменшылася, не зменшылася, падтрымка, на якім яна ўзроўні, тому что мы зараз і на сабе адчуваем і чуем про тое, што зменшаецца падтрымка і незалежных СМІ і розных ініцыятыў і там усяго, скажем так. Што тут чуваць у гэтым накірунку? Тут трэба адразу вырашыць, пра які з кірункаў падтрымкі нашых структур, нашых арганізацый мы зараз гаворым. Калі мы кажам пра тое, як BuySol працуе са сваімі донатарамі, напрыклад, з тых донараў, якія з'яўляюцца тых донараў, якія маленькія, скажем так, людзі, якія донацяць з 5 до 50 до 100 евро, то з імі мала што змянілася. Яны застаюцца актыўнымі ў залежнасці ад таго, наколькі іх чапляе альбо не чапляе тая ці іншая гісторыя. Напрыклад, вось у нас недавно скончыўся паспяхова збор дзіцячы, які мы арганізоўвалі разам у вялікай кааліцыі в службе гуманітарнай дапамогі, у якую ўваходзіць BuySol, BuyHelp, Dissident Buy і СДЖ. Плюс до нас далучыліся беларусы ЗША, беларусы Даніі і асацыяцыя беларускага бізнеса за мяжой. Вось, і такім вялікім фронтам шырокім мы змаглі сабраць грошы на дапамогу дзецям палітвязняў до летних канікулаў. Это традыцыйны наш збор. Вось там 234 заявкі мы атрымалі, на 23 400 мы сабралі толькі ў нас на сайце, але яшчэ наши партнёры сабралі таксама дастаткова вялікую суму, якая пойдзе ў залік ужо на нашу асеннюю акцыю пад 1 верасня. Вось, так што, калі мы глядзім на нейкія такія апорныя сітуацыі, апорныя гісторыі, то яны, ў прынцыпе, паўтараюцца з года ў год, людзі актыўна ўдзельнічаюць у гэтым усім. Калі ж мы кажам пра тое, ці ёсць нейкая пазітыўная ці негатыўная дынаміка ў працы з інстытуцыянальнымі фондамі, то тут, канешне, значна складаней, бо мы бачым, што і еўрапейскія, амерыканскія донары зараз вельмі моцна думаюць, увогуле варта далей працаваць у тых самых стандартах, у тых самых падыходах з Беларусю, як і раней. Ну, гэта абсалютна нармальна, прайшло 4 гады пасля папярэдніх выбараў. Ясна, што ў Еўропе і ў ЗША таксама свае электаральныя цыклы і свае электаральныя прадпачцення змяняюцца ў людзей часам, то трэба быць гатовымі да таго, што інстытуцыянальныя донары якраз такі могуць пераглядаць сваю палітыку, але гэта так было заўсёды, тут нічога новага. Гэтыя пікі і гэтыя падзенні, яны паўтараюцца. Таму вось як бы вельмі важна развіваць свае ўласныя магчымасці прыцягнення нейкіх ресурсаў для падтрымкі арганізацый, як гэта робіць, напрыклад, BuySol, калі мы вельмі шмат і шчыльна працуем з шэраговымі донарамі ў выглядзе беларусаў, якія хочуць падтрымліваць тыя ці іншыя ініцыятывы, тых ці іншых людзей, якія знаходзяцца зараз у бядзе. Але наколькі шэраговыя беларусы, нават калі мы кажам пра нейкіх бізнесменаў там ці фірмы, яны могуць замяніць у самым такім скрайнім і негатыўным выпадку інстытуцыянальных донараў? Ну, у некаторых сферах дастаткова моцная падстрахоўка ідзе ўжо зараз. Я не кажу, што гэта поўная замена, але, напрыклад, калі мы кажам пра дапамогу рэпрэсаваным, пра сітуацыю там, дзе людзі маюць патрэбу у хуткай дапамозе, якая павінна прыйсці там не праз паўгады, не праз 3 месяцы разгляду нейкіх там заявак, то, канешне, вось тая мадэль, той інструмент, якім зараз карыстаецца і якім працуе BuySol, яна абсалютна незаменная на сённяшні дзень. А калі мы кажам пра інстытуцыянальную падтрымку, напрыклад, медыа, то тут значна складаней, таму што мы бачым прыклады такія, як, напрыклад, Reform.Buy, самыя такія вось гучныя, які на слыху, дзе Фёдор Павлюченко спрабуе зараз адбудаваць сістэму падпіскі. Падпіскай таксама займаецца і наша Ніва, напрыклад, актыўна. Колькасць падпісчыкаў, канешне, расце, але не
настолькі там можа быць імкліва, каб закрываць усе пытанні гэтых рэдакцый. Я не глядзеў, канешне, іх бюджэты, не ведаю, колькі яны выдаткоўваюць грошай, але тыя сумы, якія ўдаецца збіраць, яны, я так думаю, страхуюць і перакрываюць нейкія выдаткі рэдакцыі, нейкія выдаткі арганізацый, якія займаюцца менавіта вось таким рэйзінгам грошай. Ведаю, што і вясна таксама праз Patreon збірае нейкія сумы, якія можна накіроўваць на патрэбы арганізацыі. Так што у любым выпадку гэты кірунак пачаў распрацоўвацца, на яго звярнулі увагу арганізацыі і медыа, і гэта вельмі важна, таму што праз такую вось падтрымку яшчэ можна трымаць добрую сувязь зваротную з тымі людзьмі, для якіх насамрэч важна, каб арганізацыі, каб гэтыя медыа існавалі. Забыўся яшчэ сказаць, Зеркало таксама мае сістэму такой падтрымкі. Вось, так што, у прынцыпе, большасць рэдакцый глядзяць у гэты бок і так ці інакш спрабуюць дыверсіфікаваць падтрымку ад донараў. Мы с тобой размаўлялі і раней на гэтую тэму, што у прынцыпе, ну вось яна, ну умоўна кажучы, там база ці колькасці тых людзей, якія данацяць, ну яна у прынцыпе неяк так склалася, яна аднолькавая, там колькі там десяткаў тысяч чалавек, якія данацяць, якія лічаць, што гэта мусяць яны там ці патрэбна ім рабіць, і наколькі ўсё ж такі ці бачыш ты нейкія механізмы, сродкі, каб гэтую колькасць, гэтую базу пашырыць, як ну вот гэта, як это правильно сказать, як на захадзе яна ж такая ёсць культура доната, калі людзі ну разумеюць, что гэта іх нейкі такі маральны там абавязак падтрымаць тую ці іншую ініцыятыву. У нас як ты бачыш магчымасці вось гэтую культуру пашырыць? Абсолютно, я бачу у гэтым нават не той, што магчымасць, а адна з мэтаў працы нашай арганізацыі як такая, гэта фармаванне такой культуры салідарнасці, культуры донатаў. Нават не проста донатаў, а культуры салідарнасці ў больш шырокім сэнсе. Таму што акрамя фінансавай падтрымкі, фінансавай дапамогі, якую, напрыклад, там беларусы дыяспоры аказваюць беларусам унутры краіны, якія рэпрэсаваныя, ёсць яшчэ і феномен культуры салідарнасці не грашовага альбо нават не матэрыяльнага характару. Асабліва гэта важна для таго, што адбываецца ўнутры Беларусі, дзе там дастаткова моцны кантроль фінансаў і ўсё астатняе, але яшчэ пакуль не кантралююць настолькі моцна, як людзі паміж собку камунікуюць, што яны адзін аднаму робяць, абсолютно бескарысна, напрыклад. Так што ёсць мадэлі, якія дазваляюць працаваць нават ва умовах фактычна таталітарнага грамадства, але ўсё роўна захоўваючы гэтую салідарнасць. І салідарнасць гэта, на мой погляд, гэта адна з трох вельмі важных штук, якія б мне хацелася б бачыць у новай Беларусі. Свабода, салідарнасць і справядлівасць. Свабода як магчымасць абіраць тое, што ты робіш у сваім жыцці, і тое, як ты строіш яго, будуеш гэтае сваё жыццё. Салідарнасць гэта узаемападтрымка людзей як матэрыяльнага, так і нематэрыяльнага плану, а справядлівасць гэта якраз таки магчымасць быць упэўненым у тым, што права будзе працаваць так, як яно патрэбна, а не так, як у нас зараз у Беларусі, што іногда не да законов. Вось, як бы такія тры рэчы, якія хацелася б прасоўваць і у тым ліку і працы нашай арганізацыі. Гэта адно поле, у якім можна працаваць. Гэта беларусы дыяспоры, беларусы ўнутры Беларусі. Ясна, што ёсць пэўнае абмежаванне, але ўсё роўна гэта адно з большага поля, тому што мы жывем і працуем у адной лодцы, скажем так, не гледзячы на тое, што зараз па розныя бакі мяжы. Беларусь у нас адна. Другое поле, у якім таксама варта працаваць і на якое трэба звяртаць увагу ісці, гэта поле замежных розных арганізацый, замежных прадстаўнікоў, з якімі дастаткова мала працы вядзецца. Ім таксама можна распавядаць пра Беларусь, таксама працаваць з іх эмоцыямі, з іх імкненнем дапамагчы людзям, бо мы нічым не горш за іншыя дзяржавы, якія знаходзяцца ў аўтарытарным ці ў таталітарным стане, тая ж самая М'янма, тыя ж самыя Іран, тыя ж самыя іншыя краіны, у якіх моцная дыяспора якраз таки палітычная, яны моцна ж працуюць і на англамоўнае поле прыцягнення донатаў. Таму вось як бы это такія два асноўных накірунка, адкуль можна браць новую аўдыторыю і павялічваць колькасць гэтых десяткаў тысячаў людзей, якія гатовыя данаціць у бок Беларусі і разумець і падтрымліваць беларускае імкненне да дэмакратыі. Ты калі сказаў про гэтые 3С,
я так адразу подумаў, что здаецца Стрыжак цытуе сам сябе со свайго фармулявання беларускай нацыянальнай ідэі, але хуценька адкрыў і прыгадаў, что у цябе ўсё ж таки была троху іншая нацыянальная ідэя, але блізкая по сэнсу, глобальная Беларусь на прынцыпах узаемадапамогі і павагі. Тым не менш, так, глядзі, вельмі смешная. Я люблю наших каментатараў, асабліва калі побач з'яўляюцца два супрацьлеглыя абсалютна каментары. Вожык Патрыёт піша: неяк апошнім часам супакоіліся напады на Байсол. Няўжо праца настолькі пераканаўчая, што неабыякавым людзям няма чаго сказаць? І тут жа прыходзіць на неабыякавы людзь под ником Евгения, якая піша, ці які тут не ведаю: Андрей, расскажите, як ідуць справы с хаткой у Испании за 825 тысяч евро. Так, Андрей, я так разумею, ты стаў экономіць на бургерах і ўсё ж таки назбіраў сабе на хатку ў Іспаніі? Ну, можа быць, трэба пытаць пра гэта ў Евгеніі ці ў Евгенія, хто там і як там пытае. Ну, не магу я нічога адказаць на гэтае пытанне, таму што я не знаюся на тое, што там за хаткі і што там за Гішпанія. Вось, і якім чынам гэта ўсё повязана со мной у меркаванні гэтых людзей. Ну, ясна, да, я, можа быць, троху пракаментую тое, што Вожык Патрыёт сказаў. Насамрэч не спыніліся, ёсць накаты, ёсць наезды. Канешне, спрабуе і ўлада, і розныя там людзі, якія нас не надта любяць, так ці інакш ушчушыць, так ці інакш дзесьці штосьці напісаць альбо пракрытыкаваць, але ну гэта абсалютна натуральны стан рэчаў. Калі хтосьці штосьці робіць, то, канешне ж, ягоная дзейнасць прыцягвае ўвагу. Ну і ясна, што мы як костка ў горле для дзяржаўнай прапаганды і ўвогуле для дзяржаўнай сістэмы, таму што вось ужо 4 гады амаль што гэта вся сістэма працуе і ніяк не лясніцца, не гледзячы на ўсе абсалютна намаганні з боку беларускай улады. Ну і гэта, канешне, іх вельмі раздражняе. Так што збольшага ўсё роўна гэтыя атакі ідуць. Можа быць, они не настолькі заўважны, не настолькі у беларускім інфармацыйным поле зараз знаходзяцца, таму што ну дзяржаўную прапаганду ўжо амаль ніхто не глядзіць і не звяртае увагу на тыя высеры, якія яны робяць. Мы зараз ўсё ж таки абмяркоўвалі больш тэму солідарнасці, еднасці і так матэрыяльнай грашовай падтрымкі, але от сабралі грошы. Найперш зараз на якія актуальныя самыя накірункі падтрымкі, куды найперш скіроўваюцца гэтая дапамога? Ну, першую чаргу трэба глядзець на тыя зборы, якія у нас з'яўляюцца на baysol.org. Там можна выдзеліць асноўныя такія 3 групы людзей, якія у нас так ці інакш з'яўляюцца. Гэта палізняволеныя, як тыя, якія зараз сядзяць, гэта значыцца падтрымка іх сем'яў, і тыя, хто выйшлі. Вельмі часта гэта людзі, якія не толькі выйшлі, а яшчэ і выехалі з краіны, былі вымушаныя з'ехаць. Вось, і гэтая катэгорыя, хіба што зараз, ну як і заўсёды, яна у нас мае такую асноўны кірунак, менавіта гэтыя людзі. Другая катэгорыя, якая у нас імкліва расце, на жаль, ну і гэта абсалютна натуральны стан, гэта добраахвотнікі беларускія, якія удзельнічалі ў расійска-украінскай вайне і па розных прычынах перасталі гэта рабіць. Хтосьці праз раненне, хтосьці праз тое, што там кантракт быў разарваны, ці яшчэ што-небудзь. Ну і гэтыя людзі, на жаль, яны ва ўкраіне амаль не застаюцца, бо няма зараз нармальнай сістэмы легалізацыі іх, яны вымушаныя з'язджаць. Яны з усімі сваімі травмамі, з усімі сваімі ранамі прыязджаюць у Польшу і ў Літву часцей за ўсё. Ну і аказваюцца тут перад выклікам абсалютна новага жыцця. Вось такіх людзей таксама дастаткова шмат. Да іх я таксама далучу і зборы на тых добраахвотнікаў, якія дагэтуль ваююць. Вось у нас дастаткова шмат такіх збораў адкрываецца. В асноўным гэта транспарт альбо нейкія там медычныя рэчы, вось, альбо сувязь, і на гэта мы таксама збіраем грошы. Ну і трэцяя катэгорыя гэта ўсе астатнія, якія вось могуць там так ці інакш уваходзіць пад наш мандат і на якіх мы адкрываем зборы. Ну часта гэта бываюць людзі, якія па палітычных прычынах з'ехалі з Беларусі, ну і штосьці з імі там здарылася у Польшы. Напрыклад, недаўні збор, калі чалавек з'ехаў у Польшу, працаваў, ну па палітычных прычынах стаў таксаваць, накапіў на нейкую сабе там машынку, і гэтую машынку взяли і угнали. Вось, і чалавек збірае сабе на нейкае аўто, якое там можа дазволіць ему зарабляць грошы. Ясна, што гэта не на нейкі супер там новы
варыянт, але просто каб можна было ездзіць і працаваць на ёй. Вельмі шмат розных гісторый, вельмі шмат розных людзей до нас прыходзіць. Калі мы кажам про наш сістэмны збор, на што мы самі як арганізацыя больш за ўсё увагі звяртаем, то гэта, канешне ж, паліцняволеныя, тому што іх велізарная колькасць, это 1500 чалавек, по розных ацэнках, але больш-менш гэта блізкая лічба да рэалістычнасці тых, каго вядома. Это людзі сядзяць, іх сем'і патрабуюць падтрымкі. Вось, і мы зараз гэта робім сістэмна, штодзённа, ну і плануем правядзенне глобальнай эстафеты разам з народнымі амбасадамі і з нашай кааліцыяй хуткай гуманітарнай дапамогі. Я думаю, што гэта эстафета будзе паспяховай, гледзячы на тое, як беларусы дыаспоры ўключаюцца у такога кшталту рэчы. Ну і плюс мы вырашылі гэтым разам паспрабаваць выйсці і на аўдыторыі англамоўныя альбо іншамоўныя, расказаць пра Беларусі, пра тое, чаму варта падтрымліваць Беларусі беларусаў, што мы абсалютна годныя удзельнікі сусветнай сям'і народаў. Ты нічога не сказаў пра вашу службу эвакуацыі. Да, служба эвакуацыі, яна мае, канешне, патрэбу ў грашох, але там, акрамя грашэй, яшчэ ёсць патрэба, канешне, ва ўдачы. А ўдача, яна не збіраецца на данатах, і вось як бы тут троху складанейшая гісторыя. Канешне, так, грошы туды таксама патрэбныя, бо калі мы кажам пра тых людзей, якіх мы эвакуіруем, то вельмі часта бывае, што ў гэтых людзей няма сродкаў на тое, каб выехаць, няма сродкаў на тое, каб купіць сабе квіткі, альбо там нейкія іншыя дарожныя расходы панесці. Таму, канешне, прыходзіцца таксама ўключацца тут фінансава. Ну і часцей за ўсё гэтыя людзі пасля выезду, яны так ці інакш ідуць на персанальныя зборы, і пра іх гісторыі можна таксама пачытаць на baysol.org і падтрымаць іх. Заходзьце на baysol.org, там вы можете знайсці всю інфармацыю пра актуальныя зборы, падтрымаць, каго вам палічыцца больш патрэбным падтрымаць і хто вам бліжэй на дадзены момант, чые вось праблемы, патрэбы. І, ну, Андрей, мы не адзін раз сказалі пра гэтае, ці можна там, скажем, на baysol.org ці іншым нейкіх куды зайсці, каб паглядзець справаздачы. Конечно, на baysol.org мы выкладалі і выкладаем увесь час справаздачы, якія ёсць там в адмысловым раздзеле, яго можна паглядзець. Гэта тыя справаздачы, якія мы робім перад дзяржавай Літоўскай Рэспублікай, дзе мы зарэгістраваны, вось, і у тым аб'ёме, якія патрабуе заканадаўства, яны заўсёды змяшчаюцца. Ну і плюс, канешне, справаздачы пра тое, колькі сабрана, колькі размеркаваныя, заўсёды з'яўляюцца, калі мы праводзім нейкія кампаніі альбо акцыі. Вось, ну і мы стараемся штотыдзень даваць інфармацыю пра тое, якім чынам у нас ідуць зборы, калі мы там закрываем вялікую колькасць персанальных збораў, пра гэта таксама расказваем. Ну і зразумела, калі чалавек дае нейкі фідбэк, падзякі ці там, не ведаю, заўваг нейкіх наконт нашай дапамогі, гэтыя фідбэкі таксама размяшчаюцца як на сайце, так і ў нашых сацыяльных сетках. Слухай, мне ўсё ж таки вось эвакуацыя, яна вельмі актуальная, вельмі балючая, і з гэтай нагоды да цябе таких некалькі пытанняў. Якія твои асабістыя рэакцыі, калі, да прыкладу, чалавек, якога вы ўжо эвакуявалі, дзякуючы вот вам яго вывезлі, уратавалі, праходзіць пару месяцаў, а ён раз ізноўку ў Беларусі. Ну, мне трэба было. І вот такая твоя рэакцыя? І ці бярэцеся за такія справы? Слухай, ну тут рэакцыя дастаткова проста, ясна, што гэта дастаткова непрыемная гісторыя, калі ўкладаецца шмат ресурсаў, калі ўкладаецца шмат розных высілкаў на той, каб чалавека ўратаваць, а потом аказваецца, што в прынцыпе там пра ратаванне справы і не ішло. Гэта яшчэ не такая вострая і складаная гісторыя. Горш, калі чалавек вяртаецца і садзіцца, і тебе просто разбірае зло, тому што ты ж абсолютно все патлумачылі, што нельга ехаць, што гэта супер рызыка, што чалавек знаходіцца ў зоне рызыкі, але он все роўно вяртаецца і трапляе ў гэтую сітуацыю. Ну што тут уже зробіш? Ну такое у чалавека рашэнне, такі ў яго лёс.
Але для нас гэта вельмі важная гісторыя, прагаворваць людзям кожны раз, каб яны не трапілі ў такую пастку такой уяўнай бяспекі, калі чалавек, пабыўшы у заходняй краіне, просто забываецца про тое, што яго можа чакаць на радзіме і едзе і трапляе ў гэтай сітуацыі. Вось, і вельмі важна для нас гэта ўвесь час прагаворваць, увесь час нагадваць, што ўзважваеце свае рызыкі, просто думаеце про тое, якія могуць быць наступствы тых ці іншых рашэнняў. Ну і тут ты працуеш троху як лекар, бо ну таксама ў іх там бываюць гісторыі, калі хто-небудзь там не даўбіўся і ўсё роўна палез у тую ж самую небяспечную сітуацыю і даўбіўся з другога разу. Ну гэта такі вось як бы натуральны адбор, ці што, як гэта можна сказаць. Ну, у людзей ёсць свая галава на плечах, яны прымаюць рашэнні, яны адказны за сваё жыццё. Тут гэта самае галоўнае, не трэба сябе гнабіць альбо там абвінавачваць, што вось я нешта не дарабіў. Не, калі ўсё, што было трэба сказана, калі то, что было трэба даведзена, чалавек прыняў такое рашэнне, гэта выключна ягоная адказнасць і ягонае рашэнне. Ну да, але я думаю, што ўсё адно тады непрыемна чуць, калі ў адказ табе кажуць: а гэта стрыжак, ці там байсол, ці там лявончык, ці там яшчэ хто, мне вот ну как бы не так патлумачылі, не датлумачылі мне, это яны вінаватыя, што я паехаў. Что але адказнасць это ж заўсёды прыўкрасная гісторыя для шмат каго. Але бываюць сітуацыі, калі ну вот гэта рашэнне чалавека, гэта адзінкавы выпад, ну в сэнсе не адзінкавы, но канкрэтнай асобы, але бываюць такія сітуацыі, такія ну я не ведаю, дзеянні, якія прыводзяць да таго, што шмат людзей адначасова раптоўна рэзка трапляюць у зону рызыкі. Якія сітуацыі ты бы назваў з такой катэгорыі і як вы дзейнічаеце у такой сітуацыі, калі гэта не аднаго чалавека эвакуваць, а вы разумееце, што дзесяткі, калі не сотні трапляюць у зону рызыкі? Ну, у нас уже ёсць дастаткова добра адпрацаваны алгарытм дзеяння ў такіх сітуацыях, бо не першы і, на жаль, не апошні раз лукашысты робяць такія аблавы, калі там па десятках і сотнях адрасоў, напрыклад, праходзяцца вобшукі, то у нас наша служба тады працуе на максімальных сваіх магчымасцях кругласуткавым рэжыме у такія моманты, у такія часы. Мы, канешне ж, інструктуем, канешне ж, разглядаем розныя сітуацыі, узважваем, наколькі там таго ці іншага чалавека трэба вельмі хутка паднімаць на маршрут, альбо можна пачакаць там, напрыклад, некалькі дзён і паглядзець, як што далей будзе. Там што розныя сітуацыі па-рознаму яны выглядаюць і складаюцца. Ёсць розная практыка і ёсць розныя напрацаваныя супрацьдзеянні гэтай практыцы сілавікоў. Я могу сказаць так, што такія катэгорыі, на жаль, яны з'яўляюцца, і з кожным разам донышка ўсё прасаджваецца і прасаджваецца. Калі, напрыклад, яшчэ да студзеня гэтага году нельга было выдзеліць асобную катэгорыю сваякі палітвязняў, якія масава пераследаваліся менавіта за спробу дапамагаць сваім сваякам за кратамі, то цяпер мы вымушаныя внесці именно і гэтую групу таксама ў нашыя патэнцыйныя групы рызыкі, тому что по іх моцна працуюць сілавікі. Канешне, мы бачым часам такія ўсплескі, як сітуацыі з кандыдатамі ў каардынацыйную раду, калі лукашысты раптоўна вырашаюць, што гэта ім абсалютна годныя увагі канкурэнты, якія вось там заўтра просто заедуць на танках і падбіраюць усё, што нарабавана за гэтыя 3 дзесяткі гадоў лукашыстамі, і прэсуюць іх і іх сваякоў, прэсуюць па-рознаму, і гэта таксама для нас сігнал, што вось трэба быць абавязкова начеку і быць гатовымі выцягваць гэтых людзей. Так, трошечку подвис у нас Андрей. Эвак от 10 до 15 заявок. Да, звароты на эвак от 10 до 15 на тыдзень. Вось тут асабліва нічога не змяняецца. Ну і праца гэтая вядзецца далей. Спадзяюся, я адвіс. Да, адвіс уже все нормально там на трошечку, але ўсё адно. А твоя рэакцыя і жаданне, што зрабіць з тым чалавекам, дзякуючы якому шмат хто раптам атрымлівае рассылку на свой телефон? Ну, тут ёсць дастаткова складаная сітуацыя, на мой погляд, у першую чаргу ў тым, што гэты інструмент, пра які ідзе гаворка,
ён не планаваўся для выкарыстання менавіта такім чынам. Ну і гэта хутчэй за ўсё самае такое, ну, самая асноўная праблема. Другая праблема ў тым, што недасканаласць тэлеграма як месенджера выкарыстоўваецца беларускімі сілавікамі напоўніцу. І вось гэтая сітуацыя з ботам, які аднойчы запушчаны, немагчыма ўжо больш ніяк нармальна выдаліць, а калі яго забаніць, так ён яшчэ больш будзе бачны ў тваім дэвайсе, то гэта, канешне, спараджае зараз пытанне, як жа ж тут быць. Ясна, што тады, калі ён ствараўся, калі ўся гэтая сітуацыя раскручвалася ў 2020-2021 годзе, яшчэ не было разумення, што беларускія сілавікі будуць настолькі глыбока капаць, у іх хопіць часу, хопіць імпэту, хопіць ресурсу на тое, каб сажаць, ну, просто, грубо кажучы, усіх. Але мы бачым сітуацыю, калі імпэты і магчымасці гэтыя ёсць, яны будуць далей працаваць у гэтым кірунку, і гэта кажа пра тое, што, ну, тыя рашэнні, якія прымаюцца, тыя механізмы, якія абіраюцца ў якасці працоўных у час такога ўздыму рэвалюцыйнага, яны праз нейкі час могуць быць хібай і могуць быць праблемай, як, напрыклад, з тым же самым Фейсбукам і донатамі праз яго. Ніхто не думаў, што гэта будзе выкарыстана супраць людзей. І сам Фейсбук гэту сістэму ствараў такім чынам, каб яна была максімальна распаўсюджана, як можна было мець вірусны эфект, каб збіраць гэтыя ресурсы значна прасцей. Але вось бачыце, мы выкарысталі яго вось такім чынам, паспрабавалі пазбіраць грошай, сабралі велізарную суму грошай на дапамогу рэпрэсаваным, а потым рэакцыя нанесла свой удар у адказ. Так што заўсёды трэба разумець, што той інструмент, які сёння абсалютна бяспечны, прымальны і магчымы да выкарыстання, заўтра можа быць прызнаны ўладай экстрэмісцкім, як гэта стала, напрыклад, з тым самым зеркалам Тутбаем, калі на яго была падпісаная просто амаль уся чыноўніцкая армія Беларусі, там усе міністэрствы чыталі гэты ресурс, ён лічыўся абсалютна нармальным, а зараз за падпіску на яго, якая там могла застацца у вас у тэлеграме, вы атрымліваеце суткі. Так што, ну, все мяняецца і, на жаль, не ў лепшы бок. Я яшчэ звярнуся да тэмы палітвязняў. Тэма актуальная, вы з ёй працуеце. Ведаеш, на фоне інфармацыі, от зараз людзі выйшлі, можа быць, нават дзякуючы вашай службе эвакуацыі здолелі з'ехаць з краіны і распавядаюць пра тое, як катуюць за кратамі таго ж самага Бабарыку, Лосіка, Пачобута, у якім яны стане, што з Марынай Калеснікавай. У гэтай сітуацыі вот чым можа дапамагчы байсол? Увогуле можна казаць у дадзенай сітуацыі пра нейкую дапамогу, ці тут, ну, на жаль, ніяк немагчыма дапамагчы? Зразумела, што мы не можам увайсці ў турмы, мы не можам спыніць гэты гвалт, мы не можам спыніць гэтыя катаванні, але мы робім усё, што мы можам фактычна. То есть, як мінімум, это падтрымка сем'яў гэтых людзей, як мінімум, гэта падтрымка гэтых людзей пасля выхада з турмы. Дзякуючы таму, што кансалідавана дастаткова шмат розных ресурсаў, гэта усебаковая падтрымка, пачынаючы ад разавых фінансавых выплат і скончваючы там моцнымі медычнымі інтэрвенцыямі, калі мы кажам пра медычную праграму, якую Байхел папіруе, напрыклад. Ясна, што уздзейнічаць неяк, уплываць на беларускую дэ-факта ўладу на сённяшні дзень, на мінскі рэжым, каб яны спыніліся ў катаваннях, каб яны адпусцілі палітвязняў, у нас, як у байсола, інструментаў няма. І я заўсёды паслядоўна дастаткова жорстка прагаворваю гэтую пазіцыю, што гэта ілюзія думаць, што гэты інструмент ёсць у кагосьці на нашым баку. У нас такіх інструментаў на сённяшні дзень няма. Адзінае, што мы можам рабіць, падтрымліваць тых людзей, які сядзяць іх сем'і, і інфармаваць сусветную супольнасць пра абсалютна ненатуральныя, абсалютна бесчалавечыя адносіны да людзей у беларускіх турмах. Ці можа штосьці зрабіць на гэтым фоне і ў гэтай сітуацыі сусветная супольнасць таксама адкрытае пытанне, таму што мы зараз знаходзімся ў сітуацыі, калі лукашысцкая ўлада, лукашысцкая Беларусь знаходзіцца у стане гібриднай вайны з Захадам, улічваючы тое, што Расія ваюе з Украінай, Украіну падтрымліваюць заходнія краіны, і вось гэтая ўвесь гэты ланцужок, ён у тым ліку уплецены, у яго уплецены і Беларусь.
І калі, напрыклад, гэта было бы там гадоў 10 таму, то не было б пытанняў. Праз 4 гады пасля нейкіх падзеяў ужо наступныя так званыя выбары на носе, Лукашенко б уже вельмі шмат разоў паспрабаваў бы пагандляваць кім-небудзь з кім-небудзь. Але мы бачым, што сітуацыя настолькі змянілася, што гэты традыцыйны гандаль для лукашыстаў ён просто не адбываецца. Таму што Лукашенко ўжо не мае такой самастойнасці, як гэта было раней на міжнародным поле, гэта па-першае, а па-другое, пра што з ім можна гандлявацца, калі нават ён, будучы, ну, ён просто не справаздольны у гэтым гандлі, у тым, каб спыніць нейкія дзеянні, якія, напрыклад, не задавальняюць заходнія краіны. Я кажу зараз цынічна не пра нашых палітвязняў. Заходнія краіны больш цікавяць у гэтай сітуацыі ўласнай бяспекай. Напрыклад, тыя ж самыя гібрыдныя атакі з выкарыстаннем мігрантаў, якія працягваюцца, якія нарастаюць, якія зараз робяцца больш масавымі, яны не спыняцца. І таму як бы Захад не можа спрабаваць нават заходзіць у гэты перамоўны працэс, таму што працягваюцца гэтыя атакі, яны не спыняюцца, і лукашысты іх спыняць не збіраюцца. Так что тут вельмі комплексная і шматгранная праблема, якую пакуль неведама як вырашаць. Ну, ось, дарэчы, гэта вельмі такая ўсё ж таки актуальнае пытанне і праблема, таму што, от глядзі, з аднаго боку зараз скончыліся выбары ў Каардынацыйную раду, і туды прайшлі тыя людзі, скажем, ад моладзевага наступу, таго ж самага, якія там вот былая палітзняволеная Алана Гібры-Марыям, адна з лідарак гэтага спісу, якія выступаюць за тое, каб ўсё ж таки ну, паспрабаваць, як яны кажуць, схіліць заходніх палітыкаў, каб яны распачалі перамовы з лукашэнкаўскім рэжымам па пытаннях вызвалення палітвязняў. З другого боку, я ведаю, што вось буквально днямі ты быў у Празе на першай канферэнцыі па пытаннях беларускіх палітвязняў. Я так думаю, што там таксама абмяркоўваліся вот гэтыя ўсе тэзісы, тэмы магчымага гандлю, вызвалення і гэтак далей. Усё ж таки, наколькі рэальна, ну, можа быць, там з платформы Каардынацыйнай рады, там ці там з офіса, там ці яшчэ якім-небудзь чынам запусціць гэты працэс? На гэтай канкрэтна канферэнцыі не быў, але я, канешне, ў тэме, і магу сказаць так, што моя ацэнка тут дастаткова скептычная. Чаму? Таму што калі ты заходзіш на нейкую гандлёвую пляцоўку, то у цябе павінны быць альбо грошы, альбо нейкі прадмет гандлю. Зразумела, што ў улады ёсць нешта, штосьці нам вельмі важнае. Гэта жыцці, гэта лёсы людзей, якія просто зараз ламаюцца ў турмах. Але ці ёсць што-небудзь такое, што мы б, як дэмакратычныя сілы, маглі б прапанаваць уладзе? Нават выкананне ўсіх умоваў, якія яны ставяць у выглядзе прыпаўзання на каленях, каяння, здымкаў у розных пакаянных фільмах не гарантуюць вызвалення. Больш за тое, гэта падстава для таго, як яшчэ больш паздзеквацца над палітвязнем і кінуць яго потым па 411 артыкуль яшчэ на год. Ярчайшы прыклад, які вось толькі адбыўся, гэта Паліна Шарэнда-Панасюк. Это просто вось ярчайшы прыклад, калі чалавек выканаў усе вось гэтыя пункты, пра якія зараз я кажу, але ўсё роўна атрымаў яшчэ год зняволення. Тое ж самае адбываецца зараз і са Змітром Дашкевічам, і са шматлікімі людзьмі, якія павінныя былі ўжо выйсці, просто адседзеўшы свае тэрміны. Беларуская сістэма так званага правасуддзя дазваляе чалавека бясконцая колькасць разоў марынаваць па гэтым дадатковым артыкуле і выпісваць яшчэ 1 год. І вось у мяне пытанне, якім чынам тады, што мы тут можам зрабіць? Бо адзінае, што ў нас ёсць у якасці тавара гандля, гэта такое безумоўнае прызнанне, што все, Саша, ты перамог, ты там вот все, мы здаемся, калі ласка, памілуй нас. Ну і вось тыя людзі нават, якія гэта робяць, яны ўсё роўна застаюцца за кратамі. Тады які тут можа быць падыход? Што тычыцца нейкіх перамоваў, то зноўку такія перамовы вядуцца, калі мы разумеем, што можна прапанаваць. Еўропа не будзе здымаць свае санкцыі, якія былі накладзены на Беларусь з-за беларускіх палітвязняў. Просто таму, што санкцыі былі накладзены па 2 прычынах. Першае, гэта тое, што была падвергнута небяспецы паветраная прастора ў выглядзе пасадкі Ryanair з Пратасевічам. Другое, гэта гібрыдныя атакі на мяжу. Просто не забывайце,
забывайте про гэта. Еўразвяз две самыя моцныя санкцыйныя хвалі прымаў менавіта пад уздзеяннем пагрозы сваёй уласнай бяспецы. Як бы гэта цынічна не гучала, але ў першую чаргу кожная краіна будзе думаць пра свае ўласныя інтарэсы і пра сваю абарону. І не будзе здымаць гэтыя санкцыі, таму што, падкрэсліваю яшчэ раз, небяспека ад Лукашэнкі для Еўропы ніяк не зменшылася, наадварот павялічылася. Пра гэта кажуць тыя ж самыя рапорты польскіх і літоўскіх спецслужбаў, якіх яны адзначаюць, што дзейнасць агентуры, дзейнасць розных нелегальных прадстаўнікоў беларускай улады за мяжой толькі пасяляецца, і яны працуюць у адной звязцы з пуцінскімі спецслужбамі. Ну так, сапраўды, апошнім часам вось толькі ў Польшчы былі затрыманыя колькі чалавек па падазрэнні ў падрыхтоўцы розных дыверсій, тэрактаў, сярод іх і беларусы, і украінцы, і расіяне, і гэта толькі ў Польшчы, падобныя ёсць там і ў Літве, здаецца, такія выпадкі, і ўсё астатняе. Як это ўплывае на агульныя настроі, як это ўплывае на настроі па падтрымцы беларусаў? Чым далей, тым складаней. Сітуацыя гэтая выглядае, таму што, зразумела, у складаныя часы людзі стамляюцца ад узроўню пагрозаў, яны шукаюць нейкага паратунку у розных заявах палітыкаў, якія прапануюць вельмі простыя рашэнні складаных пытанняў. Ніколі так не працуе, гэта добра, калі на складанае пытанне даецца вельмі просты адказ. Ну, просто в гісторыі так не бывае. Але у пэўны кароткі момант папулісты і розныя палітыкі, якія прапануюць простыя рашэнні, яны атрымліваюць верх, і вось чаго я больш за ўсё апасаюся, што такога кшталту рэчы могуць моцна ўплываць на стан беларусаў у Польшы і ў Літве. Мы бачым, што ёсць пэўныя праблемы і там, што ёсць пэўныя абмежаванні і там, але, па-першае, беларуская дыяспара дастаткова моцны і структураваны інстытут. І ў Польшы, і ў Літве ёсць арганізацыі, ёсць прадстаўніцтвы, якія ўвесь час лабіруюць беларускі інтарэс. Плюс ёсць нацыянальныя палітыкі, якія разумеюць, наколькі важна захаваць вось гэтае раздзяленне, гэтае разуменне, што ёсць лукашысцкі рэжым, а ёсць людзі Беларусі, якія могуць не падтрымліваць яго. І не толькі тыя, хто на гуманітарных асновах знаходзяцца ў Польшы і ў Літве, а і тыя, хто зараз увесь час перакрочваюць мяжу, каб зарабіць грошай, каб вучыцца, каб бачыць сваіх родных і блізкіх. І вось наша задача, як такіх дэмакратычных інстытутаў беларускага замежжа, увесь час працаваць над гэтым, увесь час даводзіць да нацыянальных палітыкаў краін, у якіх мы знаходзімся, што немагчыма увесь час, немагчыма аб'ядноўваць, і не трэба, і нельга аб'ядноўваць гэтыя два паняцці: лукашысцкі рэжым і беларускі народ. І гэта адна з такіх вельмі важных задач у камунікацыі з мясцовымі дзяржаўнымі органамі, даводзіць гэтыя факты ўвесь час да іх. Мы, памятаеш, калі праводзіўся марафон па ініцыятыве Вольгі Гарбуновай «Нам не ўсё адно», то ты потым прызнаўся, што на самым пачатку ты не верыў, што так вось яно шырака разыдзецца і такую суму беларусы забяруць. Але тым не менш, вот беларусы показалі сваю салідарнасць такім чынам. Але вось калі глядзець на тое, як змяншаецца ўзровень палітызаванасці, як змяншаецца ўзровень заангажаванасці, ну і стомленасць просто павялічваецца ад усяго гэтага. Калі такі марафон паўтарыць цяпер, як ты думаеш, ці будзе такая ж самая салідарнасць, ці будзе як на выбарах у Коордынацыйную раду? Я б не параўноўваў бы выбары ў Коордынацыйную раду з марафонам, таму што гэта абсалютна розныя пасылы і розныя гісторыі. Калі мы кажам пра Коордынацыйную раду, то там было вельмі шмат такіх дадатковых нюансаў, якія людзей адпужвалі. Зразумела, што адзін з гэтых нюансаў гэта было неразуменне ўвогуле, на што гэтая структура, як яна будзе працаваць, які яе функцыянал. І вельмі кароткі тэрмін для таго, каб патлумачыць людзям, навошта гэта трэба. Па-другое, я, можа быць, нават бы вынес больш шырокі кантэкст. Калі мы кажам пра выбары, то звычайна ў краінах, у якіх ёсць прэзідэнцкая ўлада, самыя папулярныя выбары прэзідэнта. Бо тут ёсць адна асоба, адна персаналія, яна дастаткова
яскрава можа правесці сваю выбарчую кампанію, ну і там фаварыт дастаткова лёгка вызначаецца. Калі мы кажам пра парламенцкія выбары, то яны звычайна маюць меншую папулярнасць, меншая цікаўнасць людзей да гэтых выбараў, бо там ёсць змаганне ідэалогіі, там ёсць партыі розныя і все такое. Калі мы кажам пра коаардынацыйную раду, то гэта хутчэй такі нават не протапарламента, гэта такая пробная спроба, гэта такая спроба папрацаваць у гэты бок. Канешне, безумоўна, адпрацаваны сам момант гэтага галасавання не без праблемаў, але ж збольшага гэта атрымалася. Вось, але давайте все-таки адрозніваць сітуацыю выбараў у нейкі орган, які штосьці там будзе рабіць альбо не будзе рабіць, пакуль не зразумела для ўсіх беларусаў, і эмацыйны разовы досвед дзеяння ў выглядзе доната, калі чалавека зачапіла сітуацыя, вось ёсць палітвязні, я хочу дапамагчы, як дапамагчы, один клік, ввёў картачку, адправіў. Гэта троху рознага ўзроўня інклюзіўнасці дзеяння. Таму я думаю, што тыя фарматы, якія будуць праводзіцца ў бліжэйшы час, у першую чаргу я, канешне, кажу пра глобальную эстафету, якую удзельнічаем мы у складзе коаліцыі хуткай гуманітарнай дапамогі і народных амбасадаў, то я думаю, што гэта будзе мець пэўны поспех. І по той дынаміцы донату, якая ідзе зараз на той жа байсол, як людзі донацяць і падтрымліваць адзін аднаго, я магу сказаць, што хутчэй за ўсё поспеху гэтага будзе. Ну і ў любым выпадку, колькі б там не было сабрана, праграмы нашыя працуюць, ніхто ад іх не адмаўляецца, у любым выпадку коаліцыя будзе дапамагаць людзям і далей, в незалежнасці ад таго, наколькі паспяховым будуць гэтыя буйныя фарматы. Ну что ж, давай, завершаючы нашу размову, два пытання. Першае, каму, з якімі пытаннямі, куды можна звяртацца у байсол? Вы можете зайсці на старонку baisol.org, і там у самым версе сайта ёсць велізарная кнопка, на якой напісана «Атрымаць дапамогу». Калі вы націснеце на гэтую кнопку, то там выпадзе некалькі варыянтаў таго, хто вы, для чаго вы туды зайшлі, якога кшталту дапамогу вы можете атрымаць. Ну і, канешне ж, асобная кнопка нашай гарачай лініі у тэлеграме @help падкрэсліванне байсол. На гэтую гарачую лінію можна заходзіць з любым пытаннем, якое тычыцца рэпрэсаваных, і атрымаць там вычэрпную інструкцыю, што вам далей рабіць, і кансультацыю. Гэта дастаткова папулярная платформа. З 2022 года по сённяшні дзень мы аказалі больш за 23 тысячи кансультацый агульным чынам. Так што гэта хіба адна з самых папулярных гарачых ліній, якая зараз існуе, і я заклікаю ўсіх ёй карыстацца, і там можна атрымаць адказы на ўсе пытанні пра тое, што, як і калі можа зрабіць байсол, а калі мы самі гэта не робім, то мы падкажам і перанакіруем на тыя арганізацыі, структуры, якія могуць дапамагчы ў тым выпадку, калі мы самі не можам. Удакладненне кароткае, як паказалі тыя ж самыя ўжо набілі аскоміну, але тым не менш выбары ў коаардынацыйную раду, дакладней не удзел у выбарах людзей, тое, што яны баяцца за тое, што іх звесткі, іх дадзеныя, якія яны перадаюць праз галасаванне, трапяць не туды, куды трэба, ці там дакладней туды, куды трэба. У выпадку з вашай сітуацыі, калі людзі звяртаюцца, ўсё адно ж нейкія звесткі будуць патрабавацца, наколькі бяспечна іх перадаваць? У нас няма базовой такой установки, что мы павінны взять у человека какие-нибудь ягоныя персональные звестки. Мы коммуникуем с аккаунтом, с человеком, які стаіць за гэтым аккаунтом. Мы можем нават не ведаць, хто ён такі. Конечно, калі человек там больш шчыльна уже пачынае працаваць, і он там перадае свои персональные звестки, датычныя, напрыклад, там візавых нейкіх працэсаў ці яшчэ нейкай дапамогі, то тады уже так включаецца іншая сістэма. Мы абараняем гэтыя звесткі, мы працуем з імі у межах GDPR, які нас абавязуе тут у Літоўскай Рэспубліцы. Так што у цэлым сітуацыя выглядае так, што за апошнія 4 гады мы бачым усе наезды, якія былі на байсол, звязаныя з нібыта нейкімі злівамі ці чымсьці такім, яны аказваліся поўнай лухтой, таму што заўсёды гэта былі сітуацыі, калі
улада атрымлівала альбо банкаўскія звесткі, якія беларускія банкі выдалі, альбо яшчэ кшталту чагосьці такога. Так што тыя звесткі, якія перадаюцца ў байсол, яны пад абаронай, і на сённяшні дзень не было фактаў умешальніцтва ў нашыя базы захоўвання, і гэтыя дадзеныя не былі апублічаны альбо якім-небудзь іншым чынам даступныя беларускім уладам. Ну і на завершэнне, што б ты, можа быць, хацеў прарэкламаваць, праанансаваць, можа быць, якія новыя накірункі дзейнасці, новыя праграмы, новыя ініцыятывы, ці там аднаўленне старых ці пашырэнне старых, карацей кажучы, што б вот ты сам хацеў сказаць? У першую чаргу хацеў бы аддзячыць абсалютна ўсіх, хто прыходзіць, падтрымлівае, звяртаецца па дапамогу нашу арганізацыю, тому што гэта тады мы бачым, што сэнс у нашым існаванні ёсць, што ёсць сэнс дзень за днём прыходзіць на гэтую працу і рабіць яе, дапамагаць людзям, і за гэта вялікі дзякуй усім, хто з намі камунікуе. Наконт анонсаў, толькі скончылася наша дзіцячая акцыя, перамеркаваная да 1 чэрвеня, да дня дзяцей. Калі хтосьці з вас з сем'яў палізняволеных альбо вызваленых палізняволеных яшчэ не атрымаў такую дапамогу, і вось вы там разумееце, што вы ўжо прапусцілі тэрміны падачы, не сумнявайцеся, не тушуйцеся, ідзіце на нашу гарачую лінію, можете звяртацца. Мы прымаем гэтыя заяўкі у індывідуальным парадку, калі у вас ёсць на гэтае атрыманне дапамогі падстава. Ну і наступная наша кампанія, якая пачнецца ўжо хутка, у сярэдзіне ліпеня, гэта будзе збор для дзяцей палітвязняў, якія ідуць у школу. Таксама заклікаю да актыўнага ўдзелу як донараў, так і заяўнікаў і атрымальнікаў гэтай дапамогі. І вас чакае дастаткова шмат розных цікавых івентаў дадатковых, якія мы будзем праводзіць для таго, каб гэтую суму сабраць. Вось, так што мы як працавалі, так і працуем далей. Зараз летні перыяд, мы рыхтуемся да гарачай восені, яна ўсё бліжэй і бліжэй даводзіць нас да так званых прэзідэнцкіх выбараў, якія адбудуцца. А гэта значыць, што будзе новая хваля рэпрэсій, нам трэба быць ва ўсе зброі, нам трэба быць гатовымі для таго, каб дапамагаць людзям, якія могуць трапіць пад рэпрэсіі ў гэты новы шквал лукашэнкаўскіх пераследаў людзей за тое, што яны палітычна не падтрымліваюць дзеючую ўладу. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але і у Андрэя вельмі шмат справаў выкраіў тут паўгадзінкі, а затрымалі амаль на гадзіну яго. Дзякуй вялікі. Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік і кіраўнік дабрачыннага фонду Байсол, быў з намі. Калі ласка, заходзьце на baisol.org, каб атрымаць неабходную інфармацыю наконт таго, якую дапамогу, падтрымку вы можете атрымаць. Таксама праз Telegram Байсола ёсць тэрміновая кнопачка, такая, ці дакладней кнопка тэрміновай дапамогі і кансультацыі. Таксама звяртайцеся. Ну і безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, каб своечасова не пропусціць наши размовы з тым жа вот Андрэем Стрыжаком, да прыкладу. Націскайце на званочак і подписывайтеся. Дзякуй вялікі, Андрэй, да сустрэчы. Дзякуй, Зміцер, да сустрэчы.